Сёння мы з вами абмяркуем распад самай традыцыйнай сям'і на прасторах Расіі Самойлавай і Джигана. І як прайшоў паказ мод Вікторыі Сікрэт у Нью-Йорке. У расійскім шоу-бізе гучны разрыв. Пара Самойлава і Джигана, якую усе лічылі узорнай і неверагодна моцнай, абвясцілі аб расстанні. Падпісчыкі пацвярджаюць, усё скончана. Як гавораць істочнікі, пара прыняла рашэнне расстацца яшчэ некалькі месяцаў таму, але хавала гэта ад публікі. 3 асноўныя прычыны, якія называюць інсайдеры. Розныя інтарэсы і графікі, звычка замест кахання, адсутнасць сумесных праектаў. А зараз той самы момант, якога чакаў увесь свет. У адрозненне ад расстанні джиганаўскіх. Легендарны Вікторыя Сікрэт вярнуўся з трыумфам пасля 5гадавалага перапынку. Шоу атрымалася маштабным. Гэта кавалачак гісторыі моды, які зноў пішуць на нашых вачах. Ці задаволены вы такім вяртаннем Вікторыі Сікрэт? І як вы адносіцеся да расстання джиганаўскіх? Пішыце ў каментарах.